Новы дзень заўсёды прыносіць за сабой новыя магчымасці. Кожная раніца гэта новы пачатак і новы адрэзак часу для зняснення чагосьці важнага, а можа, нават не надта важнага, а проста для адпачынку. Як не дзіўна, але для мяне лепшым адпачынкам з'яўляецца праца на падворку. У мінулы раз я распавядаў вам пра свой звычайны дзень у палескай вёсцы і зараз распавяду вам працяг гэтай гісторыі. Надвор'е усё яшчэ з вялікім сумненнем можна назваць летнім, але прырода ўсё ж ажывае ад зімовага сну, а двор ды гаспадарка патрабуе нашай увагі. Першай працай вырашаем аглядзець сад. Яшчэ ў сакавіку мы пасадзілі некалькі маладых дрэў. Але хто ж мог ведаць, што зіма вернецца на другі раунд пасля Вялікдзеня? Туі, што мы пасадзілі, вельмі моцна пацярпелі ад халадоў і ледзь не загінулі. Таму будзем іх ратаваць. Для пачатку перакопваем глебу вакол кожнай асобнай расліны. Так і пустазелле вынішчым і зробім адмысловыя прыродныя ёмістасці для вады. Праца гэтая займае шмат сілы часу, таму што вакол кожнай туі патрэбна зрабіць арэол радыусам сантыметраў 40. Пераходзім ад дрэва да дрэва і паступова робім гэтую працу. Цяпер у нашай ёмістасці засыпаем кавалкі шчапы, пілавенне ды кару. Як я ўжо казаў, гэта і ўгнаенне, і ўцяпленне. На наступныя выходныя плануем выбрацца да лесу і награбці шышак, ігліцы ды карэння і прывезці сюды некалькі прычэпаў гэтай сыравіны. Плануем засыпаць тут зямлю прыкладна на метр ад плоту. Калі зробім гэта, абавязкова раскажу ў наступных відэа. Цяпер пераходзім да агарожы. З дапамогай пластыкавай сеткі робім ахоўны плот вакол раслін, каб падчас сенакосу не пашкодзіць дрэвы лязом касы. Спадзяемся, гэтага будзе дастаткова, каб дрэвы выжылі, раскрылі сваю прыгажосць і прыядналіся да нашага саду. Прыкладна як гэтыя дрэвы, што я пасадзіў на мяжы яшчэ калі быў студэнтам. Цяпер яны ўжо вялікія, здаровыя і прыгожыя. А праз некалькі год у нас будзе ўласны парк, дзе можна будзе адпачываць у супакоі летнімі вечарамі. Пасля такіх маніпуляцый з дрэвамі паліваем іх вадою, а ігліцу апрацоўваем спецыяльным мінеральным растворам у якасці дадатковага ўгнаення і падтрымання расліны. Спадзяемся, усё атрымаецца, але аб выніках можна будзе разважаць праз некалькі тыдняў. Вяртаемся да працы, што не скончылі мінулы раз. Пераносім буду адразу на месца, дзе будуць жыць маладыя птушаняткі, у сад. Але перад гэтым давялося з яе зняць дах і абшыўку, бо надта ж цяжкая атрымалася. Ужо на месцы наноў праводзім зборку. З-за таго, што матэрыялы ўжо гатовыя, гэта не заняло шмат часу. Мы вырашылі удасканаліць дах, а таму пад шыфер укладваем кавалак шчыльнай клеёнкі з старога транспаранта. Яго прыбіваем да крокваў і сцен цвікамі, а ўжо наверх кладзем ліст старога шыфера з лазні. Гісторыю пра тое, як мы разбіралі гэты будынак, глядзіце на канале. У прынцыпе, гэтая праца зроблена, але, як выявілася, такога жытла качанятам будзе мала, таму будуем яшчэ адну буду. Тэхналогію мы ўжо адладзілі, таму праца рухаецца хутка. Наразаем тоўстыя дошкі на апоры ды аснову, а тонкія на ўсё астатняе. Збіраем усё шурубавёртам на самарэзы. На гэты раз ідэальна падабралі памеры, таму патрэбна будзе мінімум часу на падгонку рамы для дзвярэй. Наш самы маленькі дапаможнік хутка прыносіць патрэбную колькасць самарэзаў. Аснова сабраная, а таму замяраем і наразаем дошкі на абшыўку. Пасля гэтага можна і прыбраць працоўную пляцоўку ад драўлянага смецця.
Трэскі адразу адпраўляюцца ў лазню, каб нагрэць вады на вечар і не займаць месца на двары. Абшываем сцены, усталёўваем старую аконную шыбу ў якасці дзвярэй, падвешваем яе на металічныя завесы з старой шафы. Падбіраем на дах ліст шыферу патрэбнага памеру, але не фіксуем яго. Спачатку паставім буду на адпаведнае для яе месца, а ўжо потым даробім дах, бо канструкцыя атрымалася надта ж цяжкай для транспарціроўкі. Як і мінулы раз, закрываем дадаткова дах клеёнкай, якую прыбіваю на маленькія цвікі. Ставім буду ў вальеры. Цяпер туды можна перасяляць і новых жыхароў. Спадзяемся, ім тут будзе цёпла і утульна, а таксама бяспечна, тым больш з такой клапатлівай матуляй. Матэрыялы, што мы не выкарысталі, наноў складаю на свае месцы. У канцы дня вырашаем яшчэ спілаваць адну з галін персіка. Яна мёртвая, і на ёй не відаць ніводнага зялёнага лісточку. Таму, каб уратаваць дрэва, патрэбна яе спіліць. Зразаем акуратна, каб не пашкодзіць іншыя галіны. Таму адразу пілуем на часткі, дровы прыбіраю ў дрывотню, а галіны сячэм сякераю і складваем кавалкі адразу ў мангал. Калісьці штосьці прыгатуем на вогнішчы. Дзякуй за прагляд, пішыце ў каментах, як вам дадзены фармат і такія кароткія відэа. Стаўце падабайкі ці палец уніз, калі гэта не ваш фармат. Увогуле, напішыце свае думкі пра нашу творчасць. А яшчэ, можа вы заўважылі, мы спрабуем рабіць пераклад на некалькі моў. Спрабавалі рабіць і агучку, але пакуль не атрымоўваецца, таму толькі субтытры. Напішыце, як вам такая ідэя, пра яе развіццё раскажу ў наступных відэа. Дзякуй вам за ўсё і убачымся!